Урад ствараецца або павінен стварацца для агульнай карысці, абароны і бяспекі народа, нацыі або грамадства. З усіх розных відаў і форм урада лепшая тая, якая здольная забяспечыць найбольшую ступень шчасця і бяспекі, і якая найбольш надзейна абароненая ад недобрасумленнага вядзення спраў. Якія правы? Вы ўсе мои падданыя, а я ваш кароль і раблю, што хачу, бо ўлада гэта я. Любое твоё права – гэта заўсёды чысці абавязак. Твоё права ўласнасці на рэч азначае, што ў іншых з'яўляецца абавязак ставіцца да гэтай рэчы як да тваёй. Не забіраць яе, не чапаць яго без тваёй згоды, не шкодзіць. Такія абавязкі ў адносінах да рэчы ўзнікаюць ва ўсіх. І ў мяне абавязкі? Так, і ў цябе. Правы чалавека гэта таксама абавязкі іншых. Так, але не ўсіх, толькі улады. Адносіны паміж людзьмі, суседзямі, сваякамі, людзьмі на вуліцы, партнёрамі да правоў чалавека не адносяцца. А вось адносіны паміж уладай і чалавекам – гэта значыць вертыкальныя адносіны, утвараюць правы чалавека. Правы чалавека – гэта пазітыўныя абавязкі улады. Гэта азначае, што ўлада павінна папрацаваць і шмат зрабіць для чалавека. Калі ў цябе ёсць права на адукацыю, то ўлада павінна пабудаваць школу, запрасіць настаўнікаў, набыць падручнікі, арганізаваць навучанне, калі далёка жывеш, арганізаваць транспарт. А вось маё права галасаваць і быць абраным на сапраўдных перыядычных выбарах? Улада павінна моцна папрацаваць над гэтым, забяспечыць свабоду слова, сфарміраваць незалежныя выбарчыя камісіі, забяспечыць таемнае галасаванне і сумленны падлік галасоў, надрукаваць бюлетэні. А свабоды? Якія там абавязкі ва ўлады? Калі ў чалавека ёсць свабода, гэта азначае, што ўлада абавязана ўстрымацца ад умешальніцтва ў некаторыя сферы жыцця. Ва ўлады з'яўляюцца негатыўныя абавязкі. Свабода думкі, сумлення і рэлігіі азначае, што ўлада не ўмешваецца ў гэтую сферу жыцця чалавека, верыць ён ці не, калі верыць, то ў каго. Гэта ўсё вырашае сам чалавек. Свабода асабістага і сямейнага жыцця, улада не павінна ўваходзіць у дом, чытаць нашыя лісты, указваць нам, што гатаваць, колькі мець дзяцей, жаніцца ці разводзіцца. Правы і свабоды называюцца агульным тэрмінам. Правы чалавека. Правы чалавека запісваюцца ў нейкім дакуменце. Звычайна, гэта Канстытуцыя.